Валянціна Драбышэўская. Любіна сукенка. Андрейка, мне твоя дапамога патрэбна. Справа вельмі сур'ёзная, адказная. Ведаеш, чаму краіну нашу Беларусю называюць? Радзіму нашу анёлкі ахоўваюць. Белыя-белыя, зіхатлівыя-зіхатлівыя, часцюткія-часцюткія. А анёлкі гэтыя нашы беларусачкі прыгажуні, што жыццё сваё светлае дзеля нас, дзеля будучага аддалі. І няхай мы іх не бачым, не заслужылі. Анёлкі нябесныя і нас ратуюць, і радзіму нашу. Калі упала я без прытомнасці на полі, узрытым бомбамі, ля сукенкі любінай, у тую раніцу чорную жахлівую, з неба Маці Божая спусцілася, убранне прыгожае землі акрываўленай падняла і мне працягнула. Беражы сукенку гэту, а душы чыстая зямлю тваю берагчы будуць. І знікла. Я апрытомнела. І з той хвіліны сукенку любіну шаную не толькі як памяць аб маёй адзінай унучцы, а як абярэг для ўсіх беларусаў. Старая я ўжо, не шмат часу мне засталося, таму і прашу цябе, сынок, захаваць сукенку. Адчуваю, што добры ты і сумленны. У цябе ўсё жыццё наперадзе, а потым ты сукенку гэтую унукам сваім перадай. Праз 2 тыдні памерла баба Агата, а Любіна сукенка стала жыць у сям'і Пятровых. Раіў бацька Андрэю сукенку ў музей школьны аднесці, ды не мог сумленны юнак слова парушыць.